Галю! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з хамфам спяваць. Разам з хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька Гары тут, матуля, татуля, всі разом ми і ти. Гай! Разом з хамфом спявай. Хамф і нора у парку. Аднойчы хамф гуляўся з Уоллесам. І тут пачуў званок у дзверы. Пачуў, што дзверы адчынілі, і пачуў, што нехта размаўляе. Прывітанне. Прывітанне. Гэта дядька Гары. Поглядзі на маю галаву, на галаву! Вітаю, хамф. Я прыйшоў запытаць, ці не хочаш ты ў парк. Глядзіце на маю галаву, на галаву! О! Але я цяпер гуляю з Уоллесам. Вітаю, Уоллес. А ты не хочаш у парк з намі? Вельмі хачу! Так, у парк, у парк! Тады хадзем. Потым у дзверы зноў пазванілі. Гэта быў паштальён з вялікай-вялікай каробкай. О, абажур, што я заказвала. За мной, хлопцы, мы ідём у парк. І дядька Гары павёў хамфа з Уоллесам у парк. Давайте на рэлі! Тут хамф заўважыў вялікую нару пад дрэвам. У нару вельмі зручна хаваць рэчы. Подсадите мяне, подсадите! Оу, а што робіць хамф? Што робіш, хамф? Я знайшоў нару. Оу, а што ўнутры? Нічога, але добра было б нешта туды пакласці. Можа, маю нагу? Хе-хе-хе, ратуй, ратуй, выцягні мяне! Дапамажы! Гэта весела! Так, весела. Давай яшчэ раз. Ха-ха-ха! Дапамажы, выцягні мяне! Ха-ха-ха! Ратуй, ратуй, выцягні мяне. Хамф! А цяпер што робіш? Шукаю, што яшчэ можна пакласці ў нару. Напрыклад, скарбы. Уоллес дапамагаў хамфу шукаць, што яшчэ можна пакласці ў нару. Яны знайшлі камень з белай рысачкай, чырвоны ліст і галінку, падобную на відэлец. І паклалі гэта ўсё ў нару пад дрэвам. Тут мы будзем хаваць нашы скарбы. Так, тут мы будзем хаваць нашы скарбы. У нары! Хлопцы, час вяртацца дадому. Пара было ісці дамоў. І хамф узяў камень, ліст і галінку, падобную на відэлец, з нары. Можна ўзяць гэта ўсё з сабою, дядька Гары? Я не супраць. Давайте і нару забяром з сабой. Можна, дядька Гары? Можна ўзяць з сабою і нару? Прабачце, хлопцы, але наўрад ці мы зможам забраць нару дадому. Можаце ўзяць рэчы, якія знайшлі, але нары трэба застацца ў парку. І хамф узяў камень, ліст і галінку, падобную на відэлец, і накіраваўся дамоў.
Яму было крышачку сумна, што нельга забраць і народ таксама. Табе сумна, Хамф? І мне сумна. Глядзі. І тады дзядзька Гары нешта прыдумаў. Куды ты ідзеш, дзядзька Гары? Я вяртаюся, каб узяць нару. Яна ў мяне. У цябе там праўда нара, дзядзька Гары? Так, праўда. Можна паглядзець? Асцярожна, Уоллес. Ты ж не хочаш, каб я яе ўпусціў? Хамф знайшоў у парку нару. А дзядзька Гары прынёс яе дадому. Тут ёсць коробка. Мама дала дзядзьку Гары коробку ад новага абажура. Потым дзядзька Гары папрасіў яшчэ скотч і нажніцы. Ён нешта выразаў, нешта клеіў. Павярнуўся і... Та-да! Вось, хлопцы, я зрабіў коробку, дзе можна трымаць нару. Дзякуй, дзядзька Гары. Ён зрабіў гэта, зрабіў! Ён прынёс нару дадому! Прынёс! Тут мы і схаваем нашы скарбы. Так, тут мы схаваем нашы скарбы. І яны занеслі скрыню ў Хамфаў пакой, каб пашукаць яшчэ рэчы, якія можна туды пакласці. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Аляксандры Савіцкай.